Дзень добры, шановное панство! Вёска Ідолта. А знаходзіцца гэтая вёска у Мёрскім раёне Віцебскай вобласці. Былое Великое княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Ну, я вам хочу сказаць, паважанае панство, назова вёскі вельмі прыгожая, своеасаблівая і таямнічая. Навукоўцы і па сённяшні дзень не могуць сказаць, што ж азначае гэтае слово «ідолта». Яны кажуць, што аналагаў гэтаму слову у сучаснай мове не існуе. І ў старажытных дакументах такога слова нідзе не знойдзена. Вось, паважанае панство, якая таямнічая і загадкавая наша зямля беларуская. Ну што, ходземте знаёміцца з гэтай вёскай Ідолта. Наперад! Над нашей землёю небо, под нашим небом земля, на нашей земле трава и вода, и дрэвы промні святла. Нас эта земля народила, яе молоко мы пили, и все, что в житті дае нам силы, есть на нашей земле. Солнце нам допоможе, яно любить нас. Даремно конкистадоры спевают песню войны. Завоевать наше солнце и зоры ніколи не змогуть яны. Нас любить калматое солнце, нас любить месяц и вы. И солнце, и месяц дадуть нам моцы для нашей борьбы. Солнце нам допоможе, солнце нам допоможе, яно любить нас. Вось гэтая вёсачка Ідолта, паважанае панство, яна са старажытных летапісаў вядома яшчэ аж 16 стагоддзя. І была гэта тады уласнасць, ну, даволі такога знакамітага у Вялікім княстве літоўскім роду гербу трубы рудамінаў дусяцкіх. Ну, а ў 1667 годзе гэта была уласнасць нейкага шляхціча Штока. Вось, ну, я вам хочу сказаць, што ў тыя часы вось у гістарычных вось паперах бывала маёнтак Ідолта, пісалі маёнтак Дубрава. Ну, чаму так рабілі? Ну, мусіць, хацелі незразумела нікому слова «ідолта» замяніць на зразумелае ўсім «Дубрава». Ну, але, дзякуй Богу, старажытная назова ўсё ж такі перамагла. У 1725 годзе, паважанае панство, гэта была уласнасць сапегаў. Ну, сапегі тут не жылі ў Ідолце, жылі тут побач недалёка, у Друі. У Друі тут у іх быў замак свой, збудаваны яшчэ аж у 16 стагоддзі. Ну і вось сапегі кіравалі Ідолтай да 1824 года. Ну, а набыў ужо Ідолту ў сапегаў суддзя Ковенскага земскага суда Іосіф Мілаш. Ну і вось яго сын ужо, Іосіфа гэтага Яўген, вось тут у Ідолце вырашае будаваць сабе палац. Будаваць палац Яўген Мілаш тут у Ідолце пачаў у 1860 годзе. Ну і, як кажуць мясцовыя краязнаўцы, збудаваў ён яго даволі хутка. Вось, паважанае панство, гэты палац. Тут яшчэ пад палацам Мілаш зрабіў такія вельмі вялізныя сутарэнні для захоўвання харчоў. А яшчэ пад палацам Мілаш зрабіў вось студню з крынічнай вадою. Ну, правда, калі год назад тут рабілі рамонт, то гэтую студню взялі, чамусьці засыпалі. І зараз у падвалах там стаіць вада. Ну, палац захаваўся, і на сённяшні дзень у ім знаходзяцца, значыцца, вось мясцовая бібліятэка і калгасная кантора.
Вось колись, звычайна, палацы, замкі, касцёлы, церквы будавалі на ўзвышаных такіх месцах. На гары. Ну, а вось Евген Мілаш свой палац тут у Ідолце збудаваў у нізіне, у нізкім месцы. Таму ён узяў і вакол палаца тут пакапаў такія вось каналы, паставіў шлюзы і зрабіў тут водную сістэму, асушыў гэтае месца. Вось, і тут насадзіў шыкоўны парк. В парку тут раслі ліпы, грабы, каштаны. Ну, дарэчы, вось па адной з легенд, тут адной з сажалак, кажуць, утапіўся маленькі сын Евгена Мілаша. І таму ён вось тут у парку ля сажалкі загадаў зрабіць такі насып у выглядзе крыжа. І той насып, ён і па сёння захаваўся. Ну, правда, ўсё так зарасло, там он не вельмі чытаецца. Ну, і наогул скажу, той прыгажосці таго колішняга старажытнага парка тут уже мало чаго засталося. Ужо колішня тая Венецыя, якая была тут у Ідолце, больш нагадвае, ну, такое звычайнае балотца. Пакуль Евген Мілаш тут будаваў вось у Ідолце палац, значыцца, капаў водную сістэму, то два ягоныя старэйшыя сыны, Іосіф і Еўгеніюш, спасцігалі таямніцы навукі ў французскіх універсітэтах. І Еўгеніюш Мілаш пасля французскага універсітэта скончыў яшчэ ў Петербургу акадэмію вайсковага права і стаў у Петербургу ваенным пракурорам. Еўгеніюш Мілаш, паважанае панства, ён быў каталік па веравызнанні. Ну, а вось у Расійскай імперіі дзяржаўнай рэлігіяй было праваслаўе. Ну, і Еўгеніюшу Мілашу прапанавалі перайсці вось з каталіцтва ў праваслаўе дзеля кар'еры. Але ён рабіць гэта адмовіўся і не захацеў ён здрадзіць вось святому касцёлу, вере сваіх продкаў. Ну, дзеля кар'еры не перайшоў з каталіцтва ў праваслаўе. Ну, і наогул гэта ўсё яму было вельмі непрыемна. І ён пакінуў Петербург і прыехаў вось сюды, на радзіму, на Беларусь. І жыў ён тут недалёка вось каля Ідалты ў сваім спадчынным маёнтку Мілашаў. Ну і, кажуць, ён ад усіх закрыўся, ні з кім не размаўляў, і кожен дзень толькі сядзеў і іграў у хаце на фартапіяна. Ну і вось калі яго сялянне, вось слугі не пачулі гука фартапіяна, якія заўсёды даносіліся вось з ягоных пакояў, то яны прыйшлі ў пакой і пабачылі, што іхні пан ужо пры смерці. І памёр Еўгеніюш Мілаш у 1908 годзе. Ну, а пахавалі яго тут, у Ідалце, у сямейнай капліцы роду Мілашаў. Старейшы брат Еўгеніюша Іосіф Мілаш. Ён, як і брат, жыў у Петербургу і быў ваенным. Ён даслужыўся да ротмістра уланскага палка імператарскай гвардыі. Ну, а выйшаўшы ў адстаўку, ён не захацеў жыць вось на чужбіне ў Петербургу і вярнуўся на радзіму, на Беларусь, да хаты. І тут вось у Ідолце пасля смерці бацькі ён займаўся гаспадаркай. Ну і тут і па сённяшні дзень яшчэ засталіся вось гаспадарчыя будынкі Мілашаў, вось складзеныя з цэглы і валуноў, і упрыгожаныя гэтыя будынкі такой, ну, резинкавай муроўкай, такімі маленькімі дробнымі каменьчыкамі. Ну, як кажуць мясцовыя краязнаўцы, гэта дадае будынкам такі, ну, гарэзлівы выгляд.
Вось гэтае месца ў ідолце называюць ліпняк, бо сюды ад палаца ішла ліпавая алея. Вось захаваліся яшчэ рэшткі гэтай ліпавай алеі. І наогул тут расце вельмі шмат ліп вакол. Дык вось у 1862 годзе Яўген Мілаш тут у ліпняку на гары будуе капліцу-пахавальню роду Мілашаў. І, кажуць, ён збудаваў, калі памерла ягоная любая жонка Эмілія з роду Таргонскіх. Ну і вось у гэтай капліцы тут спачыла і жонка Яўгена, і ягоныя дзеці, тут быў пахаваны і ён сам. Ну і паколькі тут не было касцёла калісьці, то ў капліцы ішлі таксама і набажэнствы. Але вось за савецкім часам гэта капліца роду Мілашаў была разрабавана, труны былі паразбівалі, кажуць, чарапамі нават тут гулялі ў футбол. І вось расказваюць, што тыя два першыя камсамольцы, якія разбілі труны тут, то ў тым жа годзе адзін з іх утапіўся ў возеры, а другі разбіўся на матацыкле. І ў капліцы тут быў зроблены склад, дзе захоўвалі ўгнаенні. І толькі ў 1990 годзе капліцу вярнулі веруючым у Бога людзям. Яны разам з ксяндзом Антоніем Ласём яе адрамантавалі. І сёння вось у капліцы на вялікія святы праходзіць імша. У гэтай вось капліцы была пахавана і дачка Яўгена Мілаша Ядзя. Яна была самая малодшая, бацька яе вельмі любіў, і менавіта ёй перапісаў ідолту. І яна тут уладарла пасля Яўгена Мілаша. Ну і, кажуць, дзяўчына такая была своеасаблівая. Яна вось пабралася шлюбам з шляхцічам Іжынскім. Ну і вяселле было ўсё як мае быць, першая шлюбная ноч. Ну і вось на раніцу пасля першай шлюбнай ночы Ядзя загадала свайго жаніха адвезці на чыгуначную станцыю і набыць яму квіток у адзін бок. Ну, што паміж маладымі тут адбылося ў першую шлюбную ноч, тут, канешне, сказаць ніхто нічога не можа, ніхто нічога не ведае. Ну, нешта ж адбылося такое. Ну, пафантазіраваць, конечно, можна. Карацей, Ядзя засталася адна. Засталася яна жыць адна, і ўсё жыццё так адна і пражыла без мужа. Ну, тут яна займалася гаспадаркай, дабрачыннасцю. Яе часта бачылі вось верхом на кані, як яна тут скакала, па лесе, як амазонка. Ну і, кажуць, вела на такі спартанскі лад жыцця. Яна, кажуць, заўсёды вось ад ранняй вясны і да позняй восені купалася ў гэтым вось возеры, якое завецца, так як і вёска, і Долта. Ну і, дарэчы, вось гэтае возера, яно ў даўжыню 2 кіламетры, а глыбіня ў некаторым месцы тут сягае аж да 13 метраў.
Вось гэтае возера бывае, што называюць Мілашоўскае возера, таму што вось ад вёскі Ідолта гэтым мастком можна адразу патрапіць у вёску Мілашова, якая таксама колісь належала Мілашам. Ну, я вам скажу, што вёска Мілашова, она вядома аж з 1567 года. І род Мілашаў у гэтых мясцінах па дакументах вядомы таксама з 16 стагоддзя. Ну і хутчэй за ўсё, што вёска Мілашова атрымала сваю назову ад прозвішча Мілаш, Мілашова. А гэта значыць тое, што род Мілашаў гэта чыста такі беларускі шляхецкі род. Тут вось у вёсцы Мілашова, што праз возера, 1 красавіка 1873 года было адкрыта народнае вучылішча. А лес вось на пабудову тут народнага вучылішча даў менавіта Яўген Мілаш. Вось. Ну, тое народнае вучылішча згарэла, але ў 1904 годзе на месцы таго вучылішча на беразе возера была збудавана вось гэтая школка. Гэтай школцы, гэтаму будынку ўжо 109 гадоў. Праўда, дзеткі ўжо вучацца ў іншай школцы, што побач, яна пустуе, але я вам скажу, што вот шмат, якія хлопчыкі, дзяўчынкі, скончыўшы гэтую школу, пайшлі вучыцца далей і праславілі свой родны край. Вось гэту мілашоўскую школу калісьці скончыў наш знакаміты доктар і дзеяч нацыянальна-вызваленчага руху. Вось Язэп Малецкі. Язэп Малецкі, ён быў доктарам. І ў Вільні беларусаў бедных ён лечыў бясплатна. А на свае грошы вось ён у Вільні выдаваў беларускія календары, газеты. Ну і лёс яго вось закінуў у Аўстралію. І ў Аўстраліі ён узначаліў адну з арганізацый беларусаў Аўстраліі. І там і напісаў і выдаў кнігу пад знакам пагоні. А таксама гэту мілашоўскую школу скончыў Пётр Просты, знакаміты беларускі ксёндз. Аўген Аніська, які калісьці ў Вільні выдаваў беларускі часопіс «Золак», а пазней у Польшчы займаўся беларускім рухам. Ну і гэту мілашоўскую школу скончылі дзве сястры, вось сённяшнія дзіцячыя пісьменніцы, гэта Алена Масла і Наталля Бучынская, якія вось тут праводзяць мілашаўскія чытанні. Вучыўся ў гэтай школе знакаміты савецкі генерал-лейтенант Іосіф Санкоўскі. Ён падчас Другой сусветнай вайны быў начальнік штаба другой польскай арміі. А таксама ў гэтай школе вучыўся і ксёндз Язэп Гайлевіч. Ён вось быў адным з дзеячоў нацыянальнага беларускага руху ў Латвіі, за што і быў асуджаны на 10 гадоў лагероў. Вось гэты касцёл, пажанае панства, ён стаіць якраз паміж двумя вёскамі Ідолтай і Мілашова. І яго хто называе Ідолтаўскі касцёл, а хто называе Мілашоўскі касцёл. Ну і распачалі будаваць гэты касцёл тут у 1937 годзе. І асвечаны ўжо ён быў у 1943 годзе у гонар Маці Божай Шкаплернай.
Касцёл збудаваны ў стылі мадэрн, і вось расказваю, што брат-блізнец гэта касцёла знаходзіцца яшчэ і на поўначы Італіі. Будаваць касцёл у Ідолцы пачаў Станіслаў Эліш. Ён быў накіраваны ў Ідолту ў 1936 годзе. Заўважыў, што ўсіх вернікаў капліца на паўвостраве не змяшчае. Быў створаны камітэт, выкупленая земля, былі выдадзены надрукаваны паштоўкі, якія заклікалі на дапамогу будаўніцтва касцёла. Але закончыць будаўніцтва не ўдалося. Пачалася вайна. А сам ксёндз за 2 тыдні да вайны быў арыштаваны і замучаны бальшавіцкай уладай у Беразвеччы. Дабудову касцёл накіраваны сюды Балеслаў Грамс. Гэта быў вельмі ахвярны чалавек. Ён аказваў дапамогу бедным жабракам, якіх шмат хадзіла вайной. Часта не садзіўся за стол, каб накарміць халодна. Па ўспамінах стара жыхароў гэта сапраўды была выключная яркая асоба. Ён аказваў дапамогу партызанам, дапамогу арміі краёвай. Карнікі схапілі яго і па дарозе жорстка закатавалі. Абодва ксяндзы мучанікі, якія будавалі касцёл, пахаваны тут, на цвінтары гэтага касцёла. І вось гэтыя мілашы адсюль з Ідолты, яны з'яўляюцца блізкай раднёю знакамітага французскага паэта Оскара Мілаша. Вось ён лічыцца французскім паэтам, а нарадзіўся тут, у нас, на Беларусі, на Віцебшчыне, вось, у Чарэі. Ну і гэтыя мілашы вось з Ідолты, яны з'яўляюцца раднёю блізкай таксама і знакамітага паэта, публіцыста, пісьменніка, лаўрэата Нобелевскай прэміі Чэслава Мілаша. Лаўрэат Нобелевскай прэміі Чэслаў Мілаш у сваёй кнізе «Пошук айчыны» піша вось пра Яўгена Мілаша адсюль вось Ідолты. Ён піша, што Яўген Мілаш гэта быў чалавек вельмі сціплы і працавіты. Ён пасля сябе пакінуў самыя найлепшыя ўспаміны сваіх сялян. Дзякуючы яго гаспадарлівасці, сяляне мілашоўскай воласці былі самымі багатымі ў наваколлі. Ён з імі ніколі не меў ніякіх спрэчак. І унукі гэтых сялян скончылі пазней не толькі сярэднія школы, а і вышэйшыя установы. І сярод іх былі знакамітыя дахтары, ксяндзы, вайскоўцы. Ну і, канешне, ён піша, што шмат хто з іх вось загінуў у гады сусветных войнаў і ў часы сталінскіх рэпрэсій у лагерах і Катыні пад Смаленскам.
знакамітага паэта Оскара Мілаша, ураджэнца Беларусі, а сваім лічаць і французы, і літувісы, і палякі, і, канешне, мы, беларусы. Ягоныя творы вось перакладзены на шматлікія мовы свету. І, канешне, гэта ўсё здабытак усяго цывілізаванага свету. Ну, але ўсё ж менавіта Беларусь, якую ён часта ўзгадываў, служыла яму крыніцай натхнення. Поспехаў вам, паважаныя, ўсё самае найлепшае. Да пабачэння!